садишься, и эти трупы начинают костима ляскать этими скіліцами. Такое вот адчуванне, сапраўды, нават пахне, як у труне. Значит, сёння адбылося галасаванне по 4 пункту постановы, где рекомендуется и пропонуется Шушкевичу подписать пагадненне об коллективной бяспецы. Яно было проголосовано с порушением конституційных нормаў, бо трэба галасаваць 2/3. Значную долю у тое, што было прагаласавана менавіта з парушэннем, унёс Станіслав Шушкевич. Станіслав Шушкевич вельмі цвёрда і добра трымаўся, пакуль справа ішла аб яго уласным крэсле. Ён сёння добра выступіў, упершыню за 3 гады выступіў нармальна, эмацыянальна ратуючы сам себе. Выступіў добра, але потым высветлілася, што калі было пастаўлена на галасаванне пытанне аб яго даверы, ён, як атрымаўшы давер, адразу пачаў мяняць свае паводзіны. Прытым вельмі характэрна. Выступіў саветнік Кебіча Скарынін. Гэта адзін з людзей, які працуе ў Саўміне, і які з'яўляецца правадніком гэтай камуністычнай афёры. Дык вот ён выступіў з прапановай аказаць недавер Шушкевічу, і пачалася там свалка. Потым выступае з гэтай жа групы людзей другі прадстаўнік, дэпутат Смоляр. Это ўсё былыя старшыні, сакратары гаркомаў, там это гомельскія. Прапануе устрымацца, не галасаваць за эту прапанову. Вот вядзецца такая гульня. Мы гэтую гульню спынілі наступным чынам. Прапанавалі выказацца Кебічу. Вот выступаюць ваши прадстаўнікі Саўміна. Это что, ваша думка, премьер-министр? Ці яны самі ад себе глаголют? И Кебічу прыйшлося выступіць. Ну и сказать, что я не маю ніякіх дачыненняў вот до того, что адбываецца. Это яго супрацоўнікі, яго советнікі, и выступаюць он тут же сядзіць, а яму уже говорить, он не мае ніякіх дачыненняў. Проаналізаваўшы, мы прыйшлі да выніку, што паміж Шушкевічам, паміж Кебічам быў ужо зговар на гэтую тэму, дзе было распрацавана такім чынам: мы тебя попалохаем, аб даверы поставим на голосование и подтрымаем твой давер. А яны яго могли выгнать элементарно. Подтрымаем твой давер, а ты подтрымаешь, каб у нейкай ступені коллективная бяспека была прынята. Гэта моя асабістая думка, мой анализ. Я еще не удакладняў за позицией, але я вырашыў вам сказать тому, что потым Шушкевич, прытым ён не хваляваўся, ўжо відаць было, что договорено. Потым і рэгламент парушаўся, і нават прынялі пастанову аб забароне спекуляцыі. А уяўляеце, калі ідзе інфляцыя, ну вы купили, скажем, костюм, захотели его продать, а инфляция пошла. Все, вам в турму. Немагчыма за конец усякому рынку. Это трэба экономично вырашаць пытанне. Хотели под шумок про границу провести, как покинуть границу с Литвой и с Латвией, с Украиной, значит, все из России покинуть. И выходит, что праз нашу территорию будет, як і раней, ісці экспорт нафты, металлов каляровых и так далее. Гэтым зацікаўлена расійская мафия ў першую чаргу. Расійскія дэмакраты зацікаўлены, каб закрыць мяжу, тому что гэта будзе кардон для наркотикаў, якія з Афганістана вот пруцца праз Беларусь. Усё, но человек проголосовали за тое, каб уступаць у гэты военный союз, посылать людей и так далее. Конечно, Шушкевич бравировал там на контрреферендума, вот, але гэту справу адклалі на наступную сесію, і яны прапанавалі, каб унесці другія пытанні по рэферэндуму. Значыць, будуць уносіць і двухмоўе там, і всю гэтую вот лабуду, якую яны придумываюць. Одним словом, ідзе адкрыты наступ камуністаў. Ідзе абсолютно наглый.